Паўстанем. Божа, Ты праз муку Хрыста, Твайго Сына, нашага Пана, знішчыў смерць, спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсіх наступныя пакаленні. Дай, каб, стаўшы падобным да Хрыста і асвечаныя Тваёй ласкаю, мы неслі ў сабе Ягоны нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека. Праз Хрыста, Пана нашага. Сядзем. Прароцтва Ісаі прадказвае плады мукі і цярпення Месіі, на якога Пан Бог усклаў правіны ўсіх нас. Цярпенне чалавека, асабліва нявіннага, заўсёды застанецца таямніцай. Адказ даў нам Хрыстус. Ён дарогу крыжа перамяніў у дарогу хвалы. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Вось пашчасціць слузе майму, і ён узвысіцца, узнясецца і будзе ўзвялічаны. Як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кога выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы. Каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак перад намі, і як корань з сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зневажаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашы і панёс нашы хваробы. А мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашы, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе. Не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконні народу майго быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілле і не было падману ў вуснаў ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенні сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму ўдзел сярод вялікіх, і з моцным ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. У Цябе, Пане, я шукаю прыстанішча, няхай не буду асаромлены навекі. У справядлівасці Тваёй збаў мяне. У рукі Твае аддаю дух мой. Ты мяне адкупіў, Пане Божа верны. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. Для ўсіх ворагаў маіх я стаў пасмешышчам, Нават для суседзяў маіх, жахам для знаёмых маіх. Хто бачыць мяне на вуліцы, уцякае ад мяне. Забыты я ў сэрцах, як памерлы, я падобны да разбітага начыння. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. Спадзяюся на Цябе, Пане, я кажу: Ты мой Бог. У Тваіх руках дні мае, вызвалі мяне з рук ворагаў маіх і ганіцеляў. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. Няхай свеціць аблічча Тваё над слугою Тваім. Збаў мяне ў сваёй ласкавасці. Будзьце мужнымі, няхай будзе моцным сэрца вашае. Усе, хто спадзяецца на Пана. Ойча, ў Твае рукі аддаю я дух мой. Чытанне ўказвае на Хрыста, адзінага і найвышэйшага Архісвятара, які стаў Збавіцелем для ўсіх, хто Яго слухае. Хрыстус – гэта наш пасрэднік перад Айцом, таму з даверам набліжаемся да трону ласкі. Гэтым тронам ласкі для нас сёння з'яўляецца крыж. Чытанне паслання да Габрэяў. Браты, маючы першасвятара вялікага, які прайшоў нябёсы, Езуса, Сына Божага, будзем цвёрда трымацца вызнання нашага. Бо мы маем не такога першасвятара, які не мог бы спачуваць слабасцям нашым, але такога, які паводле падабенства зведаў усе выпрабавання, акрамя грэху. Таму наблізімся з даверам да трону ласкі, каб атрымаць міласэрнасць і знайсці ласку для своечасовай дапамогі. Хрыстус у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі ўзнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Валадар вякоў, хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў, хвала Табе, Валадар вякоў. Хрыстус прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя. Хвала Табе, Валадар вякоў, хвала Табе, Валадар вякоў. Відавочна, адзіны вучань, які стаяў пад крыжам, святы Ян, прадстаўляе апошні шлях Езуса Хрыста, крыжовы шлях. Ён глядзіць на свайго настаўніка вачамі веры. Для яго і для нас укрыжаваны Езус з'яўляецца валадаром, святаром, Месіяй, Божым Сынам і святлом, якое асвячае ўсіх нас, шукаючых праўды. Святы Ян паказвае нам прабітае Божае сэрца, якое не столькі хоча нас судзіць, колькі хоча нас збавіць. Мука Пана нашага Езуса Хрыста. У той час выйшаў Езус з вучнямі сваімі за зімні ручэй Кедрон. Там быў сад. Мука Пана нашага Езуса Хрыста. У той час выйшаў Езус з вучнямі сваімі за зімні ручэй Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і прыслужнікаў ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Каго шукаеце? Яму сказалі: Езуса з Назарэту. Кажа ім: Гэта я. Стаяў з імі і Юда, які выдаў яго. І калі сказаў ім: «Гэта я», яны адступілі і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх: Каго шукаеце? Яны сказалі: Езуса з Назарэту. Езус адказаў: Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў: «З тых, каго ты мне даў, я не згубіў нікога». Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ўдарыў слугу першасвятара, і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру: Схавай меч свой у ножы. Няўжо мне не піць келіха, які даў мне Айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто парадзіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара і ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку перад брамаю. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў браўніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніцы сказала Пятру: Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў: Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было холадна, і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: Я адкрыта казаў свету, заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытайся тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму: Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Пэўны слуга першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся, і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прэторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прэторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закона. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прэторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі маі бачылі б бой, каб не Слугі мае змагаліся бы, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І, сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і гаворыць ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, то я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу. А Бараба быў злачынцам. Тады Пілат узяў Езуса і бичаваў яго. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церня, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары, а Пілат зноў выйшаў і кажа ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і ў пурпуровым плашчы. І кажа ім Пілат: Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: Укрыжуй, укрыжуй. Кажа ім Пілат: Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закона ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе Божым сынам. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прэторыю і спытаў Езуса: Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму, тады Пілат гаворыць яму: Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было б дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе, на месцы, якое называлі Літастрот, па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі: Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Не маем караля апроч Цэзара. Тады выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне. І ўзялі Езуса, і, несучы для сябе крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны яго і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада, і напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Не пішы: «Кароль юдэйскі». Але што ён сказаў: «Я кароль юдэйскі». Пілат адказаў: Што я напісаў, то і напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на чатыры часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была без швоў, уся ад верху да нізу тканая. Таму сказалі адзін аднаму: Не будзем разрываць яе, але кінем жэрабя, чыя будзе. Каб збылося сказанае ў Пісанні: «Падзялілі між сабою маю вопратку, і аб адзенні маім кінулі жэрабя». Жаўнеры так і зрабілі. Стаяць жа каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач, якога любіў, сказаў: Жанчына, вось сын твой. Потым сказаў вучню: Вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на трасціну губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Збылося. І, схіліўшы галаву, сканаў. Станоўцеся. Паўстанем. Паколькі была пятніца, каб не заставаліся целы на крыжы ў суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, юдэі прасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо мёртвы, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. Ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: «Косць ягоная не будзе зламаная», і ў іншым месцы Пісанне кажа: «Будуць глядзець на таго, каго прабілі». Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але укрываўся з-за страху перад юдэямі, прасіў Пілата, каб дазволілі забраць цела ягонае. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў цела Езуса. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. І ўзялі яны цела Езуса і захінулі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На тым месцы, дзе яго ўкрыжавалі, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзем. Не буду каментаваць мукі Пана, бо гэта не прыстоіць на святара, каб каментаваць таго, што запісана словамі паводле святого Яна Евангеліста, які так шмат гадоў раздумваў, што напісаць і як, у які спосаб прадставіць, каб гэта была найбольшая рэчаіснасць праўды, якая адбылася на гары Гальгота. Наш Пан Езус Хрыстус жыве і прыйдзе ў чацвёртую варту ночы. Наш Пан Езус Хрыстус жыве і прыйдзе ў чацвёртую варту ночы. Такія словы мы прачытаем у Евангелія паводле Матфея ў 14 раздзеле 25 вершы. Што яны абазначаюць? Варта сказаць, што жыды лічылі 4 варты. Першая варта трывала ад 18 до 21, другая варта ад 21 до 24, трэцяя ад 24 до 3 ночы і апошняя ад 3 ночы до 6 раніцы. І варта пра гэтыя варты сёння задумацца, што яны нам гавораць. Па-першае, што адбылося падчас першай варты, як прыпомнім, гэта час Божага нараджэння. Нарадзілася дзіця, і апосталы, напісана, што анёлы звеставалі пастушкам у першую варты ночы. Гаварылі такія словы, што маюць пайсці ў Бэтлеем і там знойдуць маці і дзіця. Што гэта за знак? Звычайны знак, які, непраўдападобна, не кожны з нас бачыў 10, можа, 15 тысяч разоў. Звычайнасць маці і дзіця — гэта першая варта, вельмі важная. Што яна да нас мае прамовіць? Што Бог, браты і сёстры, прыходзіць у звычайных справах, не ў такіх, як бы мы сабе чакалі, дзесьці раздумвалі, дзесьці меркавалі, але Бог прыходзіць у нашай рэчаіснасці, у штодзённасці, у звычайных справах. Ён да нас прамаўляе. Навошта? Каб паказаць нам нанова, што штосьці новае нараджаецца. А гэтым новым для нас з'яўляецца вера, якая, як нам піша святы Павел, яна развіваецца, яна ўзрастае, яна не стаіць на адном месцы. Як гэтая сапраўдная любоў сужанская. Мы сёння, калі пачулі, прайшлі крыжовым шляхам паводле паслання святога Паўла апостала да Карынцянаў 13 раздзела, дзе адзін з найпрыгажэйшых гімнаў пра любоў гучыць. І гэтая любоў, яна пастаянна развіваецца не толькі ў гэтай эўфорыі шчасця, але таксама і ў муках, і ў цярпеннях, і ў слёзах, а можа, нават і ў праліцці крыві на ўзоры Езуса Хрыста, бо Ён, беручы крыж, праліў кроў з любові для кожнага з нас. Другая страж ночная, мы прачытаем у кнігі Юдыты. Юдыта была заслана да ворагаў праціўнікаў. Яна там каб вошла ў гэтую супольнасць, каб забіць каго, правадыра, які там быў. Холіфернас, там такі быў правадыр асноўнага войска, якія бароліся заўжды з народам Ізраіля. І напісана, што ў другую варту ночы заўжды Юдыта кожны дзень, з дня на дзень выхадзіла пад крыніцу, чыстую крыніцу, каб там абмыцца. І не толькі каб абмыцца, але таксама з сабой яна прынесла, калі ішла, яду. Чаму? Бо яна не спажывала таго, што было бруднае ў той супольнасці. Яна ў другую страж ночную спажывала таксама сваю яду. Што гэта для нас азначае? На што мы маем звярнуць увагу, каб зразумець, чаму ў чацвёртую варту ночы прыйдзе Езус Хрыстос? Па-першае, што мы таксама пакліканыя, каб ачышчацца у зрудла, у крыніцы, якой ёсць сам Бог, які хоча нас ачысціць праз розныя спосабы нашага жыцця. Па-другое, каб мы карміліся толькі і выключна тым, што добрае, што паходзіць ад Пана Бога. Гэта чтоб нас жывіла, чтоб гэта давала нам надзею, каб гэта паказвала нам сапраўдную любоў, каб гэта вяло, было правадыром, можа, такім ветрам, які патрэбны для статку а вялікіх парусах, каб ён плыў наперад. Бо гэта і ёсць тое наше жыццё, да якога мы пакліканыя. Каб мы ў нашым жыцці таксама памяталі пра гэта, што гэта і ёсць як бы істочнікам для нашага жыцця. І гэта яда нам патрэбная, хорошая яда сучаснага свету, каб мы не сыціліся тым, што гнілое, што гэты свет нам прапануе, гэтай ненавісцю, гэтай незразумеласцю, гэтай крытыкай, гэтым, што нас дзесьці управаджае ў непакой. Але ж сыціліся тым, пра што і пісаў Леў XIV, каб тое, што дае радасць, што дае супакой чалавеку. І гэты супакой Юдыце ў кніге Святого Пісання, ў Старым Запавеце, давала гэтая яда супакой. Супакой той і вытрымку ў тым, што яна паклікана да місіі, каб яе выканаць да канца. І затым пераходзім да трэцюю варту ночы. Гэта напісана таксама ў Святым Пісанні, у Старым Запавеце, калі мы будзем чытаць пра Гедэона. Гедэон быў пакліканы Панам Бога, у сне яму аб'явіўся, убачыў і сказаў, што збяры войска, бо народ мад'яніту вельмі моцна уціскаў і нішчыў народ Ізраіля выбраны, біў, паліў, грабіў, а калі прыходзілі, знішчалі ўсё на зямле і засыпалі солью, так што народ, хто там астаўся, не мог пражыць, в такі спосаб знішчалі цалкам народ Ізраіля. І паўстае Гедэон пад натхненнем Пана Бога. І Гедэон, памятаем, збірае тысячи войск, тысячи людзей, мужных, здаровых, усе узброеныя. Але Гедэон гаворыць, Пан Бог яму аб'яўляецца, што не тысячу войск. І памятаем, Пан Бог дзеліць на пачатак, адкідае некалькі тысяч, потом застаецца некалькі тысяч, палавіна ўцякае, палавіна астаецца, і зноў Пан Бог адсейвае, што астаецца толькі 300 ваяўнікаў, 300 тых, хто змагаецца. І калі будзем дакладна чытаць, то дзякуючы чаму перамагло войска Гедэона некалькі дзесяткаў тысяч непрыяцеля? Ведаеце, дзякуючы чаму? Дзякуючы трубкам і каструлям пустым. Представьте себе. Кто бы из вас вышел воевать таким, сказали бы: «Дурак ты, прабачце, калі ласка». Бо так разумеецца Бога. Бога некаторыя разумеюць як чалавека, як таго, хто не можа зразумець іншага. Некаторыя Бога крытыкуюць у сваіх пастановах. Некаторыя Бога не могуць зразумець, гавораць, што Бог — это не такі, які нам патрэбны. І тут така, у гэтай нашай такой дурноце часамі Бог прыходзіць, у гэтым нашым незразуменні нашай справы, нашай рэчаіснасці, нашых таго, што адбываецца, браты і сёстры, гэта нам паклікана. Каб мы не ў такіх узнёслых справах перабаролі якуюсьці нашу цяжкасць, наш грэх, нашу спакусу, наше разарванне, можа, сапраўднай любові, але ў рэчах, можа, часамі такіх дурных для света і трошкі ідыотных для гэтага света, прабачце, калі ласка. Бо Бог у такі спосаб дзейнічае. Навошта? Навошта гэта ўсё адбылося? Што з каструлямі выйшлі і з трубамі? Як зайгралі там, дзе быў народ, забраны пад палаткамі, то всё войска навзаем паўбіялася. Чаму? Каб паказаць, што сіла не выводзіцца ад Гедэона, але сіла паходзіць ад самога Господа Бога. І мы пра гэта маем помніць. І толькі тады, калі мы ў звычайных знаках зможам заўважыць, што Бог да нас прыходзіць, толькі тады, калі мы можам ачысціць нашу душу, калі мы начнем карміцца добрымі рэчамі сучаснага свету, а які нам прапануе што добрага, гэта Святое Пісанне, пра якое таксама і гаварыў Леў XIV у пасланні на Вялікі пост. І толькі тады, калі усе палічаць, што гэта немагчыма, што мы па-дурному змагаемся, што мы па-дурному прыналежым да касцёла, што навошта мы спавядаемся тых самых грахоў, што яны ад нас не знікаюць, можа, ўжо 15, 20, 100 гадоў тыя самыя грахі не паўтараюцца, то толькі тады адбудзецца чацвёртае страшноцнае. І як памятаем, напісана, што прыйшоў Езус Хрыстос да вучняў. І што яны зрабілі? Чаму? Ішоў праз озера уночы. Што яны зрабілі? Закрычалі ад страху. Закрычалі ад страху. Чаму? Бо не зразумелі Бога. Браты і сёстры, і гэта мой другі пункт на сённяшняе Слово Божае. Які мы сёння маем вобраз Бога. Часамі вельмі часта ён у нашых сэрцах фальшывы, такі, які мы сабе прыдумалі. Мы вельмі часта лічым і уяўляем, я лічу так, што крызіс касцёла прыходзіць заўсёды тады, калі мы маем і уяўляем неправільна нашага Бога. Калі мы дзесьці адкідаем сапраўднага Бога, а ствараем сабе свайго асабістага, выкрыўляем вобраз Божы. І таму апосталы не маглі і крыкнулі за страху, не маглі прыняць гэтага Езуса Хрыста. Толькі тады, калі сказаў: «Не бойцеся, гэта я даю вам збаўлення». Мы бачым яго, гэтага Бога, вельмі часта якім? Бязлітасным, якім-то ганарлівым, палаючым гневам, Бога, які нас карае, Бога, які нас абвіначвае. Але ці гэта па-сапраўднаму такі Бог? Паглядзіце на патрабаванні Хрыста, якія ён ставіць перад сваімі вучнямі. Ці сапраўды ён прымушае сваіх вучняў браць свой крыж? Гаворыць: «Калі хто хоча, няхай возьме на сябе мой крыж». Не з прымусу, што я цябе прымушаю, каб вы бралі мой крыж. Але калі хто хоча ісці за мною, няхай возьме штодня свой крыж і ідзе за мною. Калі мы паглядзім таксама на чалавека, які быў пры садзаўцы і 38 гадоў пры гэтых басейнах цярпеў, не мог прыйсці да студні, каб акунуцца ў гэтай вадзе, каб атрымаць аздараўленне. Езус Хрыстос да яго прыходзіць, чалавек, які 38 гадоў хварэе, і пытае: «Ці хочаш, каб атрымаў ты здароўе? Ці хочаш быць здаровым?» І Езус Хрыстос не прыходзіць на сілу, не цяне ні за воласы, ні за штаны, ні за ногу, ні за руку, але пытае ў яго: «Ці хочаш?» І сёння Бог пытае ў кожнага з вас: «Ці хочаш я?» Чаму? Бо хто нас прымушае? Д'ябал з'яўляецца тым, хто чалавека прымушае. Д'ябал з'яўляецца тым, хто чалавека звязвае на сучасныя ласкі ў гэтым свеце. Д'ябал ёсць той, хто адцягвае нас, а Дух Святы. Дух Святы заўжды прапануе. Дух Святы дае надзею. Дух Святы — гэта той, хто хоча нам дапамагчы, каб мы імкнуліся, каб мы імкнуліся. Не Хрыстус. Браты і сёстры, павесіў Кайфаса і Пілата на крыжы. Кайфаш і Пілат і другія завесілі Хрыста на крыжы. Не Хрыстус усклаў свой крыж на Пілата і на ўсіх астатніх, каб ішлі, каб даць атрымаць збаўлення, але сам узяў свой цяжар крыжа, каб пераадолець гэтую цяжкасць і каб даць збаўлення табе і мне. І ён не патрабуе укрыжавання, не патрабуе, каб мы сёння таксама распяліся на крыжы. Бо на гэта прыклад знаходзім мы на першых картках Святого Пісання, кнігі Быцця, калі прыпомнім Абрагама, у якога паявіўся адзіны сын Ісаак, калі Бог патрабаваў: «Вазьмі яго і злажы ў ахвяры». І калі прыйшоў Абрагам, каб яго злажыць, сказаў: «Не, твая ахвяра будзе недасканала». І якую трывогу і што перажываў сам Господ Бог, калі аддаў свайго сына на укрыжаванне? Не таму, што ён быў вінаваты, не таму, што ён патрабаваў, каб выкупіць самого сябе, але таму, што добравольна прымае волю, каб аддаць сваё жыццё на крыжы. А мы што робім з гэтым крыжом? Што мы робім з гэтым Хрыстом? Які ў нас вобраз Бога? Паглядзіце, калі штосьці ў кагосьці здарылася, мы гаворым: «Бог цябе пакараў». Браты і сёстры, не чуў я яшчэ ні аднаго слова, хто бы сказаў, калі штосьці дрэннае ў свеце сталася, што гэта сатана, злы дух мяне пакараў, што гэта скуткі маіх поступкаў, што гэта таму, што я дзесьці паддаўся пад зло, што, можа, да гэтага зла я выцягнуў руку. Толькі Бог. У чым вінаваты Бог? Ці ў тым, што сёння ўзяў крыж і пачаў на Галготу, што гэту памятку мы сёння святкуем? Ці Бог вінаваты ў тым, што аддаў свайго адзінароднага сына цалкам сам добравольна за кожнага з нас? Які ёсць Бог у маём жыцці? Ці добра я разумею гэтага Бога? Ці ён пасапраўды ёсць той, хто дае мне збаўлення, а можа, той, хто накладае на мяне крыжы? Я маю такі вобраз. Ці, можа, той, хто мяне бічуе, хто дае мне цярпенне, хто мяне не разумее? Бо толькі Бог, калі будзем чытаць гісторыю Святого Пісання, што толькі Бог разумее чалавека і пад рознымі спосабамі яго выправаджае. Тытус Бранс, галандскі кармеліта, напісаў: «Перад абліччам гэтай хвалі людзей, якія пакідаюць касцёл і выліваюцца, як нафтавая пляма, магчыма, ад нас сёння патрабуецца, каб прадставіць Бога ў нашай форме. І трэба выкарыставаць новыя словы, новае зразуменне, даць добры вобраз Бога. Бог, які ўзяў на сябе свой крыж, узяў на сябе нашыя пакуты, каб вызваліць нас ад праклёну, пакутаў і крыжа. Гэты Бог аддаў сваё жыццё». Стаім у духу перад Хрыстом, які вісіць на алтары крыжа, на якім ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх людзей. Узвышаны над зямлёй, ён усіх прыцягнуў да сябе. Таму молімся за ўсіх людзей і за ўвесь свет. Кантар абвяшчае інтэнцыю, затым усе моляцца ў цішыні, пасля чаго святар падмацоўвае малітвы сабраных спецыяльнай просьбай. Кожны адказ «Амен» павінен быць свядомым уключэннем сябе і пацверджаннем малітвы Касцёла. Паўстанем. За святы Касцёл. Молімся, наймілейшыя, за святы Божы Касцёл. Няхай наш Бог і Пан адорыць яго супакоем, еднасцю і ахоўвае на ўсёй зямлі, а нам дазволіць жыць спакойна і бясклопатна і праслаўляць Бога Айца Усемагутнага. Усемагутны вечны Божа, у Хрысце Ты аб'явіў сваю славу ўсім народам. Захавай справу сваёй міласэрнасці, каб Твой Касцёл, рассеяны па ўсім свеце, з непарушнаю вераю трываў у вызнаванні Твайго імені. Праз Хрыста Пана нашага. За Папу. Молімся за нашага Папу Льва. Няхай наш Бог і Пан, які абраў яго для выканання найвышэйшай пастырскай улады, захоўвае яго ў здароўі і ў бяспецы для свайго святога Касцёла, каб ён кіраваў ім, святым Божым народам. Усемагутны вечны Божа, Твая мудрасць усім кіруе, глянь ласкава на нашыя просьбы і ў Тваёй дабрыні захавай абранага для нас Папу, каб люд хрысціянскі, якім кіруе Твая рука, пад уладаю найсвяцейшага пастара ўмацоўвалася ў веры і любові. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За ўсе станы духавенства і вернікаў. Молімся таксама за нашага біскупа Юзафа, за ўсіх біскупаў, святароў, дыяканаў, за ўсіх, хто служыць Касцёлу, і за ўвесь народ верны. Усемагутны вечны Божа, Твой Дух асвячае ўвесь Касцёл і ім кіруе. Выслухай нашыя пакорныя просьбы за ўсе станы Касцёла, каб, дзякуючы Тваёй ласцы, верна Табе служылі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За катэхуменаў. Молімся за катэхуменаў. Няхай наш Бог і Пан ачысціць іхнія сэрцы і брамы сваёй міласэрнасці, каб, атрымаўшы ў купелі адраджэнне, адпушчэнне ўсіх грахоў, з'ядналіся з намі ў Езусе Хрысце, Пану нашым. Усемагутны вечны Божа, Ты няспынна ўзбагачваеш Касцёл Твой новым патомствам. Павяліч ласку веры і пазнання ў катэхуменаў, каб, адроджаныя вадою хросту, яны далучыліся да Тваіх усыноўленых дзяцей. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За адзінства хрысціянаў. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным Касцёле. Усемагутны вечны Божа, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, І ўчыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаныя шчырай верай і ўзаемнай любоўю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За жыдоў. Молімся таксама за жыдоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамог ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Усемагутны вечны Божа, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго Касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За тых, хто верыць у Хрыста. Молімся за тых, хто верыць у Хрыста, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны вечны Божа, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходзячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай штораз глыбей спасцігаць таямніцу Твайго жыцця і ўзрастаць ва ўзаемнай любові, каб мы былі дасканалымі сведкамі Тваёй любові ў свеце. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За тых, хто не верыць у Бога. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Усемагутны вечны Божа, Ты так стварыў усіх людзей, каб, сумуючы па Табе, Цябе шукалі, а знайшлі, жылі ў супакоі. Учыні, просім, каб сярод перашкодаў, зневажаючых знакі Тваёй дабрыні і сведчання добрых учынкаў, тыя людзі, што ў Цябе вераць, яны з радасцю вызналі веру ў Цябе, адзінага сапраўднага Бога і Айца ўсяго роду людскага. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За тых, хто кіруе дзяржавамі. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе жылі ў сапраўднай вольнасці і супакою. Усемагутны вечны Божа, у Тваіх руках чалавечыя сэрцы і законы ўсіх народаў. Глянь ласкава на тых, хто намі кіруе, каб з ласкі Тваёй ва ўсім свеце панавалі трывалы супакой, дабрабыт народаў і свабода веры. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За тых, хто пакутуе ад вайны. Молімся за народы замучаныя. Молімся за народы, замучаныя зверствамі войнаў, каб іх слёзы і кроў ахвяраў не была праліта дарэмна, але паскорылі надыходжаючую эпоху міру, што вынікае з хвалебных ранаў Хрыста. Міласэрны, моцны Божа, які знішчаеш войны і прыніжаеш гарлівых, аддалі як мага хутчэй жах і слёзы ад чалавечества, бо ўсіх нас сапраўды можна назваць Тваімі дзецьмі, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За церпячых. Молімся, наймілейшыя, да Бога Айца Усемагутнага, каб ачысціў свет ад усялякіх непаразуменняў, адхіліў хваробы, вызваліў ад голаду, адчыніў вязніцы, разарваў кайданы, пажадаў даць бяспеку і шчаслівае вяртанне падарожным, здароўе хворым, а тых, хто памірае, адарыў збаўленнем. Усемагутны вечны Божа, суцяшэнне засмучаных і моц церпячых, пачуй малітвы тых, хто кліча Цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пакінула Твая міласэрнасць, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Сядзем, каб выслухаць каментарый. Адкрытых крыж хочам з удзячнасцю ўшанаваць. Крыж — гэта прылада смерці, якая стала знакам перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў трох этапах. За кожным разам кленчым і адказваем: пойдзем з паклонам. Такім чынам выражаем удзячнасць Хрысту за труд нашага збаўлення. Паўстанем. Вось дрэва крыжа, на якім памёр Збаўца свету. Пойдзем з паклонам. Вось дрэва крыжа, на якім памёр Збаўца свету. Пойдзем спакойна. Вось дрэва крыжа, на якім памёр Збаўца свету. Пойдзем спакойна. Цяпер будзе адбывацца адарацыя крыжа, так як заўсёды, можна падчас адарацыі сядзець, хто мае дзе, будзе іграць песні, і мы яе услышим якраз. Будзем адароўваць крыжа, цалуючы гэты крыж, каб мы цалавалі свой крыж, які, як хочам, браць яго на сябе, поводу Езуса Хрыста, по прыкладу, і ісці наперад, каб збаўляць самога сябе, таксама цэлы свет. Адарацыя крыжа будзе адбывацца ў наступны спосаб. На пачатак служба літургічная алтара, затым наш гурт, які толькі ёсць, а затым можна распачаць па чарзе, можна спачатку левую мою сторону лавак, потом правую, а затым касцёл пасярэдзіне і вуліца таксама, калі хто жадае, можна прыйсці ушанаваць крыж. Нумар 38. Святы крыжу, наймілейшы, усіх грэхаў найславнейшы. Гэтым дрэве моц і сіла, Яно Езуса насіла. З Яго плыве асалода для гаротнага народа. Дрэва цвёрдае, змякчыся, да зямлі аж прыхіліся. Спусці цела майго Пана, яно вельмі скатавана. Дазволь яму адпачыці, на зямлю скарэй ступіці. Выбраў Бог цябе ад веку на збаўленне чалавеку. Цябе ласка людзям дана, душа наша ўзмацавана. Крывёй Божай уся абмыта, што праз Езуса праліта. Як у зімнай дзяржаў стайні, для яго не была тайна, каб свет грэшны адкупіці, трэба кроў сваю праліці. Там звяры паклон давалі, а тут людзі катавалі. Чаму тваё сэрца горда, як бы камень глуха-цвёрда? Ты над Езусам не плачаш, хоць Яго на крыжы бачыш. На ахвяру Богам даны, за цябе укрыжаваны. Нумар 43. На крыж прыбіты Бог Сын з вякамі, плач чалавеча за грэх слязамі. А на крыжы ўмірае, Езус вочы закрывае. Драе нам страшна Божае цела, зліта крывёю ў ранах вісела. Ах, ах, то грэх наш пракляты мучыць Бога так заўзята. Коле карона голаў балюча, вусны спаліла смага пякуча. Ах, ах, за маё грашэнне Езус млее ад цярпення. Пад крыжам Маці плача, канае, Матчына сэрца жаль разрывае. Ах, ах, злосць мая ліхая, страшна Богу адтачае. Буду ўжо лепшы, памажы мне, Божа, грэх вораг люты болей не можа. Ах, ах, годзе ўжо грашыці, з ласкай Божай хачу жыці. І з Магдаленай пакутаваці, за ўсе зграшэнні пашкадаваці. Ах, ах, жалься нада мною, Божа, дай мне жыць з табою. Сёння з грахом я пачну змагацца, і жалем буду я спавядацца. Ах, ах, мне прабач, о Божа, болей грэх мяне не зможа. Добрай ночы, о Хрыстова галава святая, ты параненая цяжка, воля шмот кранае. Добрай ночы, цвет духмяны, добрай ночы, Бог, каханы Езу мой. Жывёй сплываеш, Кроў святая, ты людскія віны амываеш. Добрай ночы, цвет духмяны, добрай ночы, Бог, каханы Езу мой. Добрай ночы, сэрца Бога, з найсвяцейшай ранай. Ты заўсёды ўдзячным людзям шчыра будзь вітана. Добрай ночы, цвет духмяны, добрай ночы, Бог, каханы Езу мой. Добрай ночы, ногі Сына, ланцугом скованы, ты тупымі прыбіваны за крыжацнікамі. Добрай ночы, цвет духмяны, добрай ночы, Бог, каханы Езу мой. Добрай ночы, Крыжа Бога, Езуса здымалі. І бялюткай прасіною цела ахіналі. Добрай ночы, цвет духмяны, добрай ночы, Бог, каханы Езу мой. Добрай ночы, поўна смутку, пахавання Сына, дзе ліліся слёзы Маці Божае няспынна. О, Табе хвала навекі за пакуты, за ўсе здзекі, Езу мой. Езу, Ах, мой Езу, як ты клечаш, пот крывавы на табе, уцяшэнне ад анёла маеш, Хрысце, у мальбе. О, мой Езу, о, мой Езу, ты прыйдзі, суцеш мяне. Сэрцам прагну я цябе. Ах, мой Езу, бессардэчна прывязаны да слупа, за правіны чалавецтва бичаваны быў спаўна. О, мой Езу, о, мой Езу, ты. Неба Ты адкрый для нас. О мой Езу, Ты прыйдзі, суцеш мяне. Сэрцам прагну я Цябе, над памерлымі жывымі, Ты пастаўлены суддзёй, і над душамі ўчысцы, злітуйся, о Езу мой. О мой Езу, Ты прыйдзі, суцеш мяне. Сэрцам прагну я Цябе. Крыжу Хрыстовы будзь жа прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Дзела свету Хрыстос Бог, смерці шатана перамог. Дзела свету Хрыстос Бог, смерці шатана перамог. Крыжу Хрыстовы будзь жа прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Кроў, што пакрыла раны ўсе, нам вызваленне з він нясе. Кроў, што пакрыла раны ўсе, нам вызваленне з він нясе. Крыжу Хрыстовы будзь жа прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Божая моц Цябе плыве, і перамогу нам дае. Божая моц Цябе плыве, і перамогу нам дае. О Христе мой, Збавіцель мой, узнесены на крыж. Не за свае, а за мае грахі Ты нам вісіш. Прабач мяне, мой Госпадзе, я клечу прад Табой. Па твару слёзы кацяцца, даруй мне, Божа мой. Тваё імя крыніца ёсць бязмернае любві. Далонямі прабітымі мяне Ты благаславі. Прабач мяне, мой Госпадзе, я клечу прад Табой. Па твару слёзы кацяцца, даруй мне, Божа мой. Тваёй крывёй аблітая душа мая ўзляціць. У райскія абіцелі, каб вечна з Богам жыць. Прабач мяне, мой Госпадзе, я клечу прад Табой. Па твару слёзы кацяцца, даруй мне, Божа мой. Бачыш, Езус канае, больш не мае сіла, кроў святая. стала. На крыжы быў Хрыстус Сын. О, вы няўдзячныя Стварыцелю свайму, Ён карміў вас маннай у пустыні, прывёў у абяцаную зямлю, а ты, нягодны людзе, адрокся ад Хрыста. Побач з крыжам маці стала, слёзы болю пралівала. На крыжы быў Хрыстус Сын. Чаму ты паміраеш на крыжы, мой Божа? Сонца згубіла сваё святло. Мае вочы слепнуць, калі бачу тваю пакутную смерць, і не магу прыйсці табе на дапамогу. Побач з крыжам маці стала, слёзы болю пралівала. На крыжы быў Хрыстус Сын. О, святы крыжу, благаслаўлёнае дрэва, вялікая твая хвала, вялікая твая ласка, магутнасць і сіла. На табе Бог і Стварыцель укрыжаваны, як злачынца. Побач з крыжам маці стала, слёзы болю пралівала. На крыжы быў Хрыстус Сын. Мой Сыне, узвялічваю тваю міласэрнасць і мужнасць, дзіду раны, церні і цвікі. Ты надзея мая і абарона. Твая смерць сталася для ўсяго свету жыццём. Побач з крыжам маці стала, слёзы болю пралівала. На крыжы быў Хрыстус Сын. Крыжа літургія вядзе нас да святой Камуніі. Гэтым яна хоча сказаць, што паміж ахвярай на крыжы і Эўхарыстыяй існуе сціслая сувязь. Мы заўсёды ўдзельнічаем у эўхарыстычнай вячэры Баранка, дзякуючы Яго ўкрыжаванню. Святая Камунія — гэта пакарм, які з'яўляецца плодам, сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Зараз святар пакажа нам ужо не дрэва для праслаўлення, але самога Хрыста ў Яго эўхарыстычным і праслаўленым целе. Прымаючы Яго, мы становімся падобнымі да Яго. Станем на калені. Паўстанем. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Становімся на калені. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 27. Вільнай сажы, у якім. Вітаю Цябе, велічнага раю, Плод Цябе поўны, сокам жыцця дайны, Хто плод скаштуе, хай смерці так блізкай не забаіцца. Вітай, адзіна, нашых сэрцаў радасць, для бедных душаў дзіўная ласкавасць. Сёння Цябе нашы слёзы шукаюць, клічуць, узываюць. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Нумар 197. Цела Хрыста. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці для нас, Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці для нас, Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці для нас, Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Цела Хрыста. Як крыніца міласэрнасці. Пагляньце на яго і прасвятліцеся, і твары вашы не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. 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 Анёл Пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. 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 Бойцеся Пана, ягоныя святыя, бо той, хто баіцца яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе неставаць ніякага дабра. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Молімся. Усемагутны вечны Божа, праз благаслаўлёную смерць і ўваскрасенне Хрыста адрадзі нас. Захавай у нас плён Тваёй міласэрнай ласкі і дай, каб праз удзел у гэтай таямніцы мы заўсёды аддана Табе служылі праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Сядзем на два словы. За хвіліну адбудзецца перанясенне Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце да грабніцы, таму просім гэтыя, што з гэтай стараны сядзяць на лавачках бакавых, каб потом, калі распачнецца така песня, каб паціхонечку выйшлі, каб зрабілі для нас праход. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ў грабніцы будзе трываць да 23:00. Заўтра з 10 да 17 кожную гадзіну благаслаўленне страў на велікодны стол. Сёння таксама пасля літургіі мукі Пана мы спяваем песні жальбы, усе тры часткі, а таксама, калі хто бы жадаў прыступіць яшчэ да сакраменту пакаяння, гэтага не ўчыніў, а можа, так здарылася, што зрабіў нечайна якісьці грэх, то можна будзе з гэтага скарыстаць таксама. Таксама я буду паслугоўваць у сакраменце споведзі. Дзякуй вам вялікім усім за гэтую вытрымку. Набажэнства на сёння получилось вельмі урачыстае, можа, лепш, чым у Ватыкане, я б сказаў. Вот так пабожнае такое і спеўнае, і хай гэта будзе прынесе нам калісьці у будучым якіясьці плады. Прыпамінаю, што заўтра літургія вігіліі пасхальнай распачнецца ў 21:00. Прыносім з сабой свае свечкі ад хросту, выкопваем іх, адпыльваем, бо будзе аднаўленне абяцанняў хросту. Калі хто не будзе мець сваіх свечак, то можна будзе тудака набыць другія свечкі, але не выкідайце іх, каб за год было з чым прыйсці зноў, потому что хіба што хочаце спаліць у хаце свечку, конечно, не хату. Добра, гэта столькі, сколькі хацеў сказаць. Дзякуй вялікі службе літургічнай алтара, гуртам нашым дваім музычным, але таксама, браты і сёстры, шчыра дзякую вам за тое, за нашу сумесную малітву. Пасля яшчэ, калі дойдзем да цямні, да грабніцы, адбудзецца першы дзень навенны да Божай міласэрнасці. Прыпамінаю, што 12 красавіка о 12 гадзіне да нас прыбудзе біскуп Юзаф Юрый Касабуцкі, прабачце, калі ласка, які ўзначаліць адпусты, які ўжо сардэчна цябе запрашаю. Сёння таксама і адарацыя Пана Езуса пры крыжы да заўтрашняга дня да 15 гадзін, калі ласка, калі хто жадае, можна прыйсці, ушаноўваць таксама перад крыж ушаноўваем з такой самай пашанай, як і найсвяцейшы сакрамент. Паўстанем і памолімся праз заступніцтва святого Архангела Михала, каб бараніў нас ад злога на гэты час святаў пасхальных. Святы Архангел Михале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Згодна з шматвекавой традыцыяй, на заканчэнне літургіі Вялікай Пятніцы Найсвяцейшы Сакрамент пераносіцца да Панскага гробу, дзе трываем у адарацыі перад Езусам. Нашу ўвагу кіруем перадусім на выстаўлены ў манстранцыі Найсвяцейшы Сакрамент. Панскі гроб перапоўнены праўдзівай прысутнасцю Хрыста. Цяпер пойдзем туды, каб, трываючы ў малітоўным чуванні і сузіраючы муку і смерць нашага Пастыра, з верай і надзеяй чакаць радаснага дня Ягонага ўваскрасення. Нумар 36. Пастыр нас пакінуў, ласк усіх крыніца, добры адкупіцель, адышоў з зямліцы, пастыр адышоў, што нас палюбіў. Ён кроў за нас праліў, з грэху нас абмыў. Час канання Збаўцы, сонца пацямнела, скалы затрасвіся, уся зямля знямела. Пастыр адышоў, што нас палюбіў. Ён кроў за нас праліў, з грэху нас абмыў. Пастыр наш і Збаўца, вываджала смерці, каб не даць навекі грэшніку памерці. Пастыр адышоў, што нас палюбіў, пазбавіў нас заступнік мілы. Пастыр адышоў, што нас палюбіў. Ён кроў за нас праліў, з грэху нас абмыў. Пастыр нас пакінуў, ласку ўсіх крыніца, добры адкупіцель, адышоў з зямліцы. Пастыр адышоў, што нас палюбіў. Ён кроў за нас праліў, з грэху нас абмыў. Я жадаю, сказаў Пан Езус сястры Фаўстыне, каб на працягу гэтых 9 дзён ты прыводзіла душы да крыніцы маёй міласэрнасці, каб яны зачэрпнулі ў ёй сілы і прахалоду і ўсялякай ласкі, якая патрэбна ім, каб справіцца з жыццёвымі нягодамі, а асабліва ў хвіліну смерці. Кожны дзень ты будзеш прыводзіць да майго сэрца іншую групу душаў і акунеш іх у гэтае мора маёй міласэрнасці. А я увяду усе гэтыя душы ў дом Айца майго. Кожны дзень праз горкую муку маю ты будзеш прасіць у Айца майго ласкаў для гэтых душаў. Дзень першы навенны перад урачыстасцю Божай міласэрнасці. Сёння прывядзі да мяне ўсё чалавечества, а асабліва ўсіх грэшнікаў, і акуні іх у мора маёй міласэрнасці. Гэтым ты суцешыш мяне ў горкім смутку, які агортвае мяне за стравы душаў. Езу, найміласэрнейшы, ты літуешся над намі і прабачаеш нам. Не зважай на грахі нашыя, але на давер, які мы ускладаем на бясконцую дабрыню Тваю, і прымі іх усіх да дому найлітасціўшага сэрца свайго і не адпускай нас з яго навекі. Просім Цябе, праз любоў Тваю, якая яднала Цябе з Айцом і Духам Святым. Ойча спрадвечны, глянь міласэрна на бедных грэшнікаў і на ўсё чалавечества, якое укрытае у найлітасціўшым сэрцы Езуса, і дзеля Яго балеснай мукі акажы нам міласэрнасць сваю, каб мы праслаўлялі ўсемагутнасць Тваю, міласэрнасць на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхвані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго Дзеля свету. Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю О Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. Езу, Давяраю Табе. святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. усе святыя Божыя, Маліся за нас. у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Песні жальбы заспявайце.